Якую любоў нам даў Айцец Нябесны наш. Глядзі, якую любоў нам даў Айцец Нябесны наш. Каб маглі быць дзецьмі Ягонымі, каб маглі быць дзецьмі Ягонымі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Благаслаўляйце Пана ўсе Яго анёлы, магутныя моцай, што загады Яго выконваеце, слухаючы голас слоў Ягоных. У гэтую урачыстую святую імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, даручаючы заступніцтву святога Арханёла Міхала. Чаргу урачыстую, бо яшчэ да гэтых інтэнцый далучаем нашага ксяндза пробашча, ксяндза Яна, які сёння абходзіць сваю восьмую гадавіну святарскіх пасвячэнняў. Просім, каб быў святым святаром на ўзор Езуса Хрыста. Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты з дзівоснай мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай наша жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Мудрасці Сірака. Хто захоўвае закон, той памнажае прынашэнні. Хто трымаецца запаведзяў, прыносіць ахвяру збаўлення. Хто аддае падзяку, той прыносіць ахвяру з найлепшай мукі. Хто дае міласціну, прыносіць ахвяру хвалы. Адступленне ад зла падабаецца Пану, а ўхіленне ад несправядлівасці дае прабачэнне. Не з'яўляйся перад Панам з пустымі рукамі, бо ўсё гэта паводле запаведзі. Прынашэнне справядлівага ўзбагачае ахвяру і ўзыходзіць прыемным водарам да Найвышэйшага. Ахвяра справядлівага чалавека прыемная, і памяць пра яе не будзе забыта. Са шчодрасцю праслаўляй Пана і не шкадуй першых пладоў рук тваіх. Пры кожным дары захоўвай вясёлым твар свой і з радасцю ахвяруй дзесяціну. Дай Найвышэйшаму, як Ён дае табе, са шчодрасцю, якую дазваляюць твае сродкі. Бо Пан адплачвае, і ў сем разоў больш Ён аддасць табе. Не прынось подкупаў яму, бо ён не прыме. І не спадзявайся на несправядлівую ахвяру, бо Пан суддзя, які не зважае на славу асобы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Беззаданнаму паводзінах пакажу збаўленне. Беззаданнаму паводзінах пакажу збаўленне. Збярыце да мяне верных маіх, якія праз ахвяру заключылі са мной запавет, і нябёсы абвесцяць яго справядлівасць, таму што сам Бог суддзя. Беззаданнаму паводзінах пакажу збаўленне. Слухай, народзе мой, я буду прамаўляць. Я Бог твой, Бог Ізраэль, засведчу супраць цябе. Не буду дакараць цябе за твае ахвяры. Твае ўсе спаленні заўжды перада мною. Беззаданнаму паводзінах пакажу збаўленне. Прынось Богу ахвяру падзякі і выконвай свае абяцанні перад Найвышэйшым. Хто прыносіць ахвяру падзякі, той мяне шануе. І таму, хто беззаганны ў паводзінах, я пакажу Божае збаўленне. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Благаслаўлёны Ты, Ойча, Пан неба і зямлі, бо Ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе. У той час Пётр пачаў казаць Езусу: «Вось мы пакінулі ўсё і пайшлі за Табою». Езус жа адказаў: «Сапраўды кажу вам, няма нікога, хто б пакінуў дом свой, ці братоў, ці сясцёр, ці маці, ці бацьку, ці дзяцей, ці поле дзеля мяне і дзеля Евангелля, і не атрымаў бы ў 100 разоў больш цяпер, у гэты час, дамоў, братоў, сясцёр, маці, дзяцей і палёў сярод пераследу, а ў будучым часе жыццё вечнае. Але шмат першых будзе апошнімі, і апошніх першымі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Па прыкладзе святога Пятра, апостала, мы таксама не раз задаем Богу пытанне. Вось мы пакінулі ўсё і пайшлі за Табой. Вось стараюся я, малюся, ўсё выконваю, і што я за гэта атрымаю? Вельмі простае пытанне. І адразу прачытаю яшчэ адзін урывак з першага чытання, якое мы перад хвілінай пачулі. Не з'яўляйся перад Панам з пустымі рукамі. Прыйшлі мы на святую Імшу. І вельмі варта цяпер задаць, а з чым я прыходжу да Пана Бога? Менавіта на Эўхарыстыю, на найважнейшае, што мы маем, на спатканне з Езусам Хрыстом. Перадусім прыношу, ну, самога сябе, самую сябе. Бо перадусім мы ж прыйшлі, святое цела сваё было прынесена ў касцёл. Другое. Напэўна, прыношу сэрца, у якім ёсць шмат просьбаў, у якіх ёсць шмат думак, шмат іншых людзей, аб якіх малюся. Прыношу таксама і свае слабасці, прыношу свае болі, свае цяжкасці, прыношу і ахвярую Езусу менавіта на святой Імшы. І што за гэта атрымаю? Так вельмі часта мы гэта пытаем. Што будзе вынікам гэтай ахвяры? А вынік вельмі просты. Бог будзе нам благаславіць. Канешне, найчасцей мы бачым штосьці цяжкае, якіясьці труднасці, цяжкасці, але калі сесці і паглядзець дакладна, тое, што жыву, ці гэта не дар ад Бога, тое, што магу хадзіць, цешыцца, ці гэта не дар ад Пана Бога, што маю дзяцей, унукаў, што маю любячых і людзей, ці гэта не дар ад Бога, сколькі ёсць гэтых дароў. І поэтому прыходжу да Езуса, ахвярую свае справы, ахвярую самую сябе і згаджаюся на тое, што Бог будзе кіраваць маім жыццём. Згаджаюся на тое, што Бог будзе весці мяне і дапамагаць мне. Найважнейшае, каб я заўсёды ахвяраваў Езусу чыстае сэрца і быў гатовы прыняць Ягоную волю. Дзякую. Толькі моцная вера дапаможа нам вытрываць у зямной пілігрымцы і атрымаць вечнае збаўленне. Узнясём да Бога нашыя шчырыя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб верна абвяшчаў людзям Евангелле і заклікаў іх да навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўвесь люд Божы, каб, слухаючы Божае Слова, верна рэалізоўваў яго ў сваім жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, каб яны былі паслухмяныя бацькам і выхавацелям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ксяндза пробашча ў дзень яго святарскіх, у гадавіны святарскіх пасвячэнняў, просячы яго Божага благаслаўлення і каб быў святым святаром. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх даручаем праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы няспынна дзякавалі Богу за вялікі дар, якім з'яўляецца наша вера. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, выслухай нашыя малітвы і май нас няспынна ў сваёй апецы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 54. Найтишейший, огорни своим молчанием, скрый меня белой гости, забери мою тему. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрый меня белой гости, забери мою тему. неба, пакармі мяне, каб я месціўся хлеба. Паблагаславі мяне, падзялі паміж тымі, хто прагне, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна Цябе просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе прад аблічча велічы Тваёй. Прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая ззяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць. Найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчыць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсё стварэнне. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, Біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 223. Дай духа любові. жыццё маё. Дай духа любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я хваліць усім сэрцам цябе, і буду я хваліць усім розумам цябе, і буду я хваліць душою цябе. О Пане мой, о Пане мой, дай духа любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я шукаць усім сэрцам цябе, і буду я хваліць усім розумам цябе, і буду я шукаць душою цябе. О Пане мой, о Пане мой, дай духа любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я любіць усім сэрцам цябе, і буду я любіць усім розумам цябе, і буду я хваліць душою цябе. О Пане мой, о Пане мой. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнай апекай Тваіх святых анёлаў, ішлі наперад шляхам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Будзь заўсёды. Хвалёны ўсімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Пан Езу укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце. Хочам прасіць Цябе ва ўсіх інтэнцыях, якія носім у нашых сэрцах, у тых інтэнцыях, У якіх была адпраўлена святая Імша. Просім за ксяндза Яна, просім ва ўсіх інтэнцыях, якія ў хвіліне цішыні прамовім да Пана Бога. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste пошуй нас, Христе выслухай нас, Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі, Святая Марыя, маліся за нас, Святая Багародзіца, маліся за нас, Святая Панна над паннамі, маліся за нас, Маці Хрыстова, маліся за нас, Маці Касцёла, маліся за нас, Маці міласэрнасці, маліся за нас, Маці ласкі Божай, маліся за нас, Маці надзеі, маліся за нас, Маці Прачыстая, маліся за нас, Маці беззаконная, маліся за нас, Маці непарушная, маліся за нас, Маці нявінная, маліся за нас, Маці наймілейшая, маліся за нас, Маці найцудоўнейшая, маліся за нас, Маці добрай рады, маліся за нас, Маці Стварыцеля, маліся за нас, Маці Збавіцеля, маліся за нас, Панна наймудрейшая, маліся за нас, Панна хвалы годная, маліся за нас, Панна праслаўлёная, маліся за нас, Панна магутная, маліся за нас, Панна ласкавая, маліся за нас, Панна верная, маліся за нас, Люстра справядлівасці, маліся за нас, Старыца мудрасці, маліся за нас, Прычына нашай радасці, маліся за нас, Святыня духоўная, маліся за нас, Святыня хвалебная, маліся за нас, Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас, Ружа містычная, маліся за нас. Веча Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Палёгка мігрантам, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ўнебаўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева супакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, Змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, Каб стараліся мы абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды. Выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся, да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы бессмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Пане Езу, які ж Ты добры да нас, Тваіх няўдзячных стварэнняў. Хто ж можа па-сапраўднаму праславіць Тваю любоў і бясконцую дабрыню? Таму мы ўсклікаем да Каралевы анёлаў і да Цябе, Князю нябёсаў, святы Арханёле Міхале, каб скласці падзяку нашаму Богу і Збаўцу за тое, што цяпер мы можам быць разам з Табою і праслаўляць Цябе, паўтараючы разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі: «Дзякуем Табе, Пане». Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане, за дар жыцця і наша пакліканне да ўдзелу ў Тваім боскім жыцці. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане, за наша духоўнае нараджэнне падчас святога хросту, за тое, што мы з'яўляемся Тваімі сынамі і дачкамі. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане, за Хрыста, нашага Збаўцу, які падчас смерці на крыжы ўзяў на сябе нашыя грахі, хваробы, цярпенне, а пасля ўваскрасення запрасіў нас да вечнай хвалы. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане, за тое, што Езус Хрыстус корміць нас сваім целам і крывёю ў святой камуніі. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане, за святы Касцёл, містычнае цела Хрыста, галавою якога з'яўляецца Ён сам. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане, за святога Айца, за біскупаў, прэзбітэраў, дыяканаў, катэхетаў, за ўвесь народ Божы. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане, За тое, што святы Арханёл Міхал і святыя анёлы апякуюцца намі і вядуць нас да неба. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане. За тое, што святы Арханёл Міхал і анёлы абараняюць нас ад атакаў злых духаў. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане. За тое, што Ты, усемагутны Божа, любіш нас спрадвечнай любоўю. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане. За тое, што Ты прабываеш у святыні нашых сэрцах і ў сэрцах нашых братоў. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане. За тое, што Ты ўвесь час прабачаеш нам нашыя грахі, чакаеш нашага навяртання і асвячаеш нас у Святым Духу. Разам са святым Арханёлам Міхалам і анёламі дзякуем Табе, Пане. Молімся. Пане Езу Хрысце, Валадар анёлаў і людзей, разважаючы над Тваімі бязмежнымі дарамі, якія Ты нам удзяляеш, далучаем нашы галасы да спеву праслаўлення, які ўзносяць да Цябе анёлы і святыя, Богу Айцу, Яго Сыну і нашаму Збаўцу, а таксама Святому Духу, няхай будзе хвала, праслаўленне, пашана і падзяка, цяпер і на векі вечныя. Амэн. Таямніцу сакрамэнта усваім шчыра ўсе, траціць старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святое прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакрамэнце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Слаўлю Пана. Кожны момант свет.